21 гадзіна. На Белсаце аб'ектыў. Галоўныя падзеі дня ў Беларусі і за яе межамі цягам 15 хвілінаў. Завершаны тыднёвы візіт Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон. Яна ўжо накіравалася ў Нью-Йорк, дзе чарговыя сустрэчы. А мы падводзім галоўныя вынікі яшчэ са сталіцы Вашынгтону за мінулы тыдзень. Безумоўна, усё пачалося з вельмі важнай сустрэчы з дыяспарай, што адбылося ў мінулую нядзелю, але ўжо працоўны тыдзень пачаўся з вельмі сур'ёзных высокіх сустрэчаў. Гэта перамовы з дзяржсакратаром Энтані Блінкенам, намесніцай дзяржсакратара Вікторыяй Нуланд, дарадцам Дарыкам Шале. У аўторак Святлана Ціханаўская прыехала сюды, у Белы дом, і сустрэлася з дарадцам прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы Джэйкабам Саліванам. Мноства сенатараў і кангрэсменаў таксама сустрэліся са Святланай Ціханаўскай для перамоваў па Беларусі. Адкрыўся урачыста кокус «Сябры Беларусі», група кангрэсменаў, якія будуць займацца выключна беларускімі пытаннямі. Таксама Святлана Ціханаўская правяла перамовы з кіраўніцай амерыканскага агенцтва міжнароднай дапамогі Самантай Пауэр. Сімвалічная сустрэча, такая як з экс-дзяржсакратаром, першай жанчынай дзяржсакратаром ЗША Модлен Олбрайт. Таксама Святлана Ціханаўская дала інтэрв'ю для вядучых выданняў, з'явілася на галоўных палосах газетаў амерыканскіх, была у эфіры тэлеканалу CNN. Амбасадары краінаў еўразвязу таксама сустрэліся са Святланай Ціханаўскай і ўсе разам падтрымалі яе ў тым, што яна робіць. Літаральна уначы, калі ў Беларусі была ноч, Святлана Ціханаўская тут, у Вашынгтоне, яшчэ учора сустрэлася, правяла брыфінг у амбасадзе Вялікабрытаніі, дзе пра беларускія справы прыйшлі даведацца і потым давесці да сваіх дыпламатычных прадстаўніцтваў краіны, амбасадары такіх краінаў, як Японія, Паўднёвая Карэя, Аўстралія, Паўднёвая Афрыка, Швейцарыя і Канада. Паўсюль на гэтых спатканнях прысутнічала амбасадарка ЗША ў Беларусі Джулі Фішер. Зрэшты, яна падкрэслівае, што гэта абсалютна гістарычны візіт. Вялікае інтэрв'ю з Джулі Фішер ўжо заўтра, спадарства, у нашым эфіры о 21 гадзіне, бо у нас атрымалася гэта зрабіць тут, у дзяржаўным дэпартаменце ў Вашынгтоне. Таксама Святлана Ціханаўская была ў сімвалічных, знакавых месцах. Гэта ускладанне кветак да помніка Тадэвуша Касцюшкі, нацыянальнага героя Беларусі, Польшчы і ЗША. Гэта манументы Галадамору і таксама ахвяраў камунізму. Гэта нацыянальны архіў, дзе захоўваецца дэкларацыя незалежнасці і першая канстытуцыя ЗША. Гэта бібліятэка Кангрэсу. Вельмі шмат сустрэчаў, вельмі шмат спатканняў. Усе тут і кангрэсмены, якія сустракаліся са Святланай Ціханаўскай, і таксама сенатары гавораць адным голасам, голасам падтрымання і згоды ў кірунку беларусаў і Беларусі. Ужо заўтра, спадарства, у Нью-Йорку, гэта 25 ліпеня нядзеля, Святлана Ціханаўская сустракаецца з дыяспарай. А 15 гадзіне, увага, у Вагнер-парку гэтая сустрэча. У Нью-Йорку Святлана Ціханаўская прабудзе да 27 ліпеня, пазней Сан-Францыска і Лос-Анджелес. Безумоўна, будзем старацца ўсюдах быць, распавядаць пра гэта на Белсаце. Сергей Падсасонны, Белсат, Вашынгтон. Пасля чарговага адключэння першай энергаблока атамнай станцыі плануюць ізноў падключыць да сеткі. А вось пра тое, што рабіць з яе радыеактыўнымі адкідамі, улады задумаліся толькі нядаўна. Прапаноўваюць стварыць адмысловы дэпартамент для працы з імі, а таксама арганізацыю, якая будзе збіраць, перапрацоўваць, захоўваць ці закопваць адкіды. Это ценнейший продукт. И сегодня встает вопрос, что мы будем делать с этим ценнейшим, но очень опасным, ранее неизвестным нам продуктом. Является ли это таким сигналом, что вот Беларусь готова на коммерческой основе принимать радиоактивные отходы из других стран, в том числе из России,
Надеюсь, нет. Надеюсь, это было сказано просто по недомыслию. Но меня это сильно покоробило, потому что вот сейчас в современном мире говорить о том, что атомная энергетика это там выгодно и безопасно, это ерунда. Лукашенко заяўляў, што Беларусь становіцца ядравай дзяржавай яшчэ ў дзень запуску першага энергаблоку. Переработка ядерных отходов – это первый путь, первый шаг в очень длинной и дорогой и фактически технически невозможной процедуре получения ядерных материалов оружейного качества. Это нереально в условиях Беларуси, ни технически, ни экономически. Но это заявление, оно демонстрирует истинное отношение и истинную цель, вот для чего эта АЭС строилась. Пакуль жа праблема радыеактыўных адкідаў застаецца. Пункты для іх захоўвання збудуць да 2030 года, а магільнікі дагэтуль толькі ў планах. Тым часам адкіды ўжо ёсць, іх будзе ўсё болей. Энергаблок падключаць да сярэдзіны жніўня. Тацяна Новік мае інфармацыю, што праблемы паўсталі з сістэмай ахалоджвання рэактара, бо ў ліпені была анамальна высокая тэмпература паветра. Афіцыйна праблема з генератарам, а не рэактарам. Падрабязнасці абяцаюць распавесці пасля ўключэння. Белорусская атомная станция наследует все те риски, которые есть у любой другой атомной станции в мире. То есть это риск аварий, риск выбросов радионуклидов в окружающую среду, ненадежность работы, крайне дороговизна продукта. Есть специфические риски, связанные исключительно с белорусской атомной станцией. Это то, что ее строил Росатом, то, что это была стройка такого колхозного типа. Помните, Росатом всячески обещал, что там будут белорусские детали. И мы видели уже результат этого, когда одно из неплановых отключений в период опытно-промышленной эксплуатации было связано с импортными трансформаторами. Паводле эксперта, для атомных электрастанцый нармальна адключацца раз на 2 гады. У Беларусі ж за амаль год працы аднаго энергаблоку 12 ліпеня было 8-е адключэнне. Большасць выпадкаў афіцыйна называлі планавымі ў рамках выпрабаванняў. Кантраляваць сітуацыю вакол БелАЭС будзе яшчэ цяжэй. Ідзе ціск, нават ліквідацыя экалагічных арганізацыяў. Страна утратит свою субъектность. Она будет изолирована полностью на международной арене. Что это значит? Значит, что вот сейчас проходят стресс-тесты, да, они все еще проходят. Экодом – это часть этого процесса, легальная часть этого процесса, потому что европейская спецификация требует участия общественности. Экадому Міністэрства юстыцыі пакуль вынесла папярэджанне. Ліквідаваныя цэнтр экалагічных рашэнняў, экаасяроддзе, рэгіянальны цэнтр экспертызы Акадэмія. Яна Шэк, Белсат. Ініцыятыва «Дысідэнт Бай» прапануе падтрыманне сем'ям палітвязняў. Гаворка пра тое, каб сабраць у школу ці садок дзяцей, чые бацькі прызнаныя палітвязнямі. Дапамога распаўсюджваецца таксама і на родных сясцёр ды братоў палітычных зняволеных. Для дзетак будуць закупленыя ўсе неабходныя рэчы ў садок ці школу. Пры патрэбе іх забяспечаць таксама і адзеннем. Гэта для тых сямей, у якіх засталі маці ці бацька знаходзяцца за кратамі, але дзеці пойдуць у школу і садок, і суадносна ім трэба будзе дапамога. Гэта тычыцца не толькі тых людзей, які зараз знаходзяцца ў прамым зняволенні ў СІЗА, турме ці калоніі, таксама гэта для тых, хто знаходзіцца на хіміі. Каб атрымаць дапамогу ў зборы дзяцей у школу ці садок, трэба запоўніць анкету. Спасылку на яе можна знайсці ў суполцы «Дысідэнт Бай» у Фэйсбуку. Мінгарвыканкам вызначыў месцы для масавых мерапрыемстваў у сталіцы. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Пералік месцаў для правядзення мерапрыемстваў, вызначаны яшчэ 10 гадоў таму, не мяняецца. Аднак цяпер яны будуць не пастаяннымі, а, цытата, рэкамендаванымі. Гэта сцэны ў парку Дружбы народаў і парку 50-годдзя кастрычніка, пляцоўкі ў Кіеўскім скверы, парку імя Грэкавай, скверах Жукава і Тучынскім. Арганізаваць масавыя акцыі на гэтых пляцоўках раней было амаль немагчыма. Забаронена па-ранейшаму збірацца на галоўных плошчах Менску. Іх для масавых мерапрыемстваў могуць выкарыстоўваць выключна дзяржаўныя органы. Нягледзячы на ўсе захады для ўмацавання мяжы, мігранты працягваюць прыбываць у Літву з тэрыторыі Беларусі. За апошнія сотні літоўскія памежнікі затрымалі 40 чалавек, якія незаконна прамінулі мяжу. Пра сваю дапамогу Літве ў стрымліванні мігрантаў заявіла Эстонія. Яна накіруе каля 100 кіламетраў спецыяльнага дроту для ўмацавання мяжы з Беларуссю. Гэтая арганізаваная гібрыдная агрэсія не толькі супраць Літвы, але і супраць усяго еўрапейскага звязу і яго асноўных дэмакратычных каштоўнасцяў. І мэта гэтай агрэсіі – дэстабілізаваць рэгіён.
Толькі Літва паспела пабудаваць 4,5 кіламетры плоту з 550 запланаваных, як скончыўся калючы дрот. Эстонія паабяцала Літве, акрамя калючага дроту, 3 беспілотнікі для назірання за мяжою. Літва і Эстонія сышліся на думцы, што еўразвяз павінен увесці санкцыі супраць фізічных і юрыдычных асобаў, якія ладзяць канал нелегальнай міграцыі з Беларусі ў Літву. Іракскі рэжым і беларускі рэжым, праблема з мігрантамі ёсць, мы бачым, што ёсць змова паміж двумя рэжымамі. У Іраку, што выкарыстоўвае Ірак, па-першае, гэта тыя крымінальныя групіроўкі ва ўладзе, якія маюць свой прыбытак. Другі інтарэс Іраку, на думку эксперта, заключаецца ў выцісканні з краіны маладых іракцаў, якія маюць ультраісламскія погляды. Ірак спадзяецца, што маладыя людзі паедуць у Еўропу і больш не вернуцца на радзіму. Еўрарадыё змантавала невялікае роуд-муві з відэа іракскіх мігрантаў. Як яны прылятаюць у Беларусь, бавяць час у Менску, дабіраюцца да літоўскай мяжы і нават пераходзяць яе. Беларускі рэжым таксама мае нейкую сваю карысць з гэтага. Па-першае, гэта помства Літве. Помства Літве у тым сэнсе, што менавіта літоўская дзяржава дала прытулак кіраўніцтву новай апазіцыі. Ні Латвія, ні Польша, ні ніхто іншы, а менавіта Літва. Нечаканы прагноз у развіцці мігрантскага крызісу агучыў член Савету Рэспублікі Олег Слінько. На ягоную думку, неўзабаве з беларускай тэрыторыі ў Літву могуць ісці мігранты са зброяй. Радыкальныя мусульмане, убачыўшы кадры таго, што адбываецца на мяжы, наўрад ці змогуць застацца абыякавымі. Стрымаць агрэсіўна настроеных пакрыўджаных людзей са зброяй, якія прыйдуць абараняць сваіх адзінаверцаў, будзе непроста. Толькі ў ліпені літоўскія памежнікі затрымалі ўжо больш за 1800 мігрантаў. Усяго за год з тэрыторыі Беларусі ў Літву нелегальна трапілі амаль 2500 мігрантаў. Гэта ў 30 разоў болей, чым за ўвесь мінулы год. Большасць мігрантаў сцвярджае, што яны грамадзяне Іраку, але засведчыць гэта дакументамі не можа. Ірына Карніенка, Белсат. Сярэднявечныя танцы, музыка, рамёствы, страляніна з лукаў. Пасля гадавога перапынку праз пандэмію найстарэйшы ў Беларусі фестываль сярэднявечнай культуры і музыкі «Наш Грунвальд» 12 раз запрашае гасцей. Удзельнікаў сёлетняга фестывалю амаль удвая менш, чым звычайна. У гэтым годзе па розных абставінах, па ўсім вядомых абставінах крышачку менш сабралося, чым было гэта ў 19-м годзе, у 18-м. Зараз на фестывалі каля 250 удзельнікаў з клуба военно-гістарычнай рэканструкцыі. Для параўнання ў 19 годзе было 480. Это итальянский костюм конца 15 века, второй половины 15 века. Такая типичная северная Италия. Оно состоит из двух частей. Тут у меня все везде в хлопок. Строі кожнага з удзельнікаў фестывалю мусіць адпавядаць эпосе і рэгіёну. Каждый приезжает со своей целью. От этого зависит и подход к костюму. Да? Можно пошить суперкрасивый костюм, можно пошить попроще, или можно пошить костюм какой-нибудь средней руки горожанина, но он по деталям, по подготовке будет смотреться гораздо круче, чем дама самого высокого статуса, которая претендует на даму высокого статуса костюм. Пакуль рыцары рыхтуюцца да паядынкаў, госці завітваюць у сярэднявечны лагер. Тут можна пабачыць побыт ваяроў і здзівіцца таму, як выглядалі звыклыя для нас рэчы больш за 500 гадоў таму. Были как однозубые, так и двухзубые вилочки. В средневековье шатры еще были более большие. Они застилались коврами, вешались гобелены для того, чтобы было теплее. Мебель походная была, то есть различная утварь, которую мы используем сейчас, также они использовали. Грунвальдская бітва, якой прысвечаны фестываль, адбылася 15 ліпеня 1410 года на тэрыторыі сучаснай Польшчы. Тады супольнае польска-літоўскае войска пад кіраўніцтвам караля Ягайлы і вялікага князя Вітаўта разбіла тэўтонскі ордэн. Перамога над тэўтонцамі паклала канец больш як 200-гадовым канфліктам і на шмат стагоддзяў спыніла нямецкую пагрозу для нашых земляў. Грунвальдская бітва – гэта адна з, па-першае, гэта найбуйнейшая бітва ў гісторыі сярэднявечнай Европы. І гэта бітва, якая удзельнічала на баку войск саюзнікаў, удзельнічала амаль палова войска, гэта было выхадцы з нашых зямель, выхадцы з Беларусі сучаснай. І гэта вельмі такая гучная перамога, і мы павінны памятаць пра яе. Галоўны акорд першага дня фестывалю – рэканструкцыя аднаго з эпізодаў славутай баталіі – штурму тэўтонскага абозу. На заўтра запланаваныя турніры алебардыстаў, лучнікаў ды конны турнір. Ігор Станкевич, Белсат.